На якога чыноўніка сарваўся Лукашенка, каго забаўляе прэм'ер-міністр Александр Турчин, а таксама якія страшныя падзеі адбыліся адразу пасля важных перамоў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У адным барадатым анекдоце без Лукашэнкі не могуць перабраць бульбу, а ў беларускай рэальнасці, якая часам вельмі нагадвае такія анекдоты, без Лукашэнкі не могуць справіцца са жнівом. Цяпер ён прыехаў у Смалявіцкі раён і проста на дарозе павучыў чыноўнікаў жаць зерня, расказаў ім пра надвор'е, а пасля трошкі памуштраваў міністра сельскай гаспадаркі Юрыя Горлава. 2 миллиона к концу недели у тебя будет? Постараемся. Нет, так будет или не будет, что постараемся? В связи с погодными условиями, если будет Если похожие такая дни, погода то будет. будет, понятно. Да, если такая, то будет, да. Ну а будет. сколько без вранья, если там со скидкой на вранье мы на утро имеем сегодня? 1 100 000, а вот мы 1 100 000 имеем, да. Адметна, што міністр максімальна намагаўся дагадзіць Лукашэнку, і нават сваю справаздачу пра жніво ён перасыпаў рэферансамі ў яго бок, тыпу, як вы правільна заўважылі, ці як вы справядліва кажаце. И как вы справедливо правильно заметили, неравномерно сегодня идет уборка зерновых и зернобобовых. Але ж ад грэблівага каментарыя начальніка, які прагучаў трохі пазней, міністра не выратавала нічога. Удобрения внесли сколько надо, будет урожай, а значит будет молока, мяса больше, но если у тебя не подохнет теля. Не дай бог вы меня, извини, меня разозлите, в этом плане мало не покажется. Я вот по 10 раз говорить не буду. Это неприемлемо, падежи. Слушай, в советские времена это уже эту проблему решили. Вот я вспоминаю свой район, у тебя вот Сипакова было, а потом Победа рядом. Там построили комплекс для выращивания телочек. Не теле. Заўважна таксама, што 70-гадовы Лукашенко паціху ператвараецца ў тыповага дзеда і ўсё часцей публічна аддаецца ўспамінам пра сваю маладосць і працу ў калгасе. Я в свое, помню, директорское время ложишься спать и думаешь, что-то там не так, это вот здесь хорошо, это плохо, а ячмень. Тым часам беларускі прэм'ер Александр Турчин забаўляе амерыканскую поп-зорку. У Мінск прыехаў спявак Джейсон Деруло, і гэта так узрушыла лукашэнкаўцаў, што відэа з ім выклалі нават у афіцыйным канале беларускага ўрада. Прэм'ер асабіста павадзіў спевака па кабінетах і нават паабяцаў яўна не беднаму амерыканцу дапамагчы набыць дом у Беларусі. Если насчет дома подумать, мы готовы помочь. But you think about home here, in case any help needed, we are ready to provide it. Oh, incredible, incredible. Yes, I do need help. Да, возможно, понадобится помощь. І цікавыя тут два моманты. Першы гэта тое, што прыезд артыста нідзе не анансаваўся, і ён прыляцеў у Мінск на сваім прыватным самалёце. Чаму ён завітаў у Беларусь і чаму сустракаўся з чыноўнікамі, да канца не зразумела. Другі момант вельмі паказальны. Як для расійскіх, так і для беларускіх уладаў на словах і захад агулам і заходняя культура і каштоўнасці гэта ўсё варожае і непатрэбнае. На справе жа, як толькі нейкі больш-менш вядомы амерыканец прыязджае ў Маскву ці Мінск, з ім адразу пачынаюць насіцца як з пісанай торбай. Пагадзіцеся, калі поп-спеваку ладзіць экскурсіі асабіста прэм'ер-міністр, то гэта шмат што кажа ў першую чаргу пра тое, кім і як сябе ўспрымаюць лукашэнкаўскія чыноўнікі. Новыя перамовы і крывавая традыцыя. Скончыліся чарговыя перамовы Расіі і Украіны, якія ішлі ўсяго толькі каля 40 хвілін. Па выніках кіраўнік украінскай дэлегацыі Рустэм Умераў агучыў некалькі момантаў. Па яго словах, пакуль прагрэс па пытанні спынення агню адсутнічае, але праца працягваецца. Таксама Кіеў прапануе, каб да канца жніўня адбылася сустрэча Пуціна і Зяленскага пры ўдзеле прэзідэнта Турцыі Раджэпа Эрдагана і прэзідэнта Злучаных Штатаў Дональда Трампа. У сваю чаргу галоўны прадстаўнік Расіі Уладзімір Мядзінскі адзначыў, што перад сустрэчай лідараў трэба абмеркаваць магчымыя пагадненні па ўрэгуляванні канфлікту і тэмы, якія будуць узнятыя. Па страшнай звычцы пасля перамоваў расіяне зноў ударылі па мірных жыхарах. Сёння на цэнтр Харкава скінулі 2 авіябомбы. Адна ўпала проста каля жылога шматпавярховага дома, а другая трапіла ў цывільнае прадпрыемства. Пацярпелі не менш за 33 чалавекі, у тым ліку 4 дзяцей. Две навіны пра беларускую медыцыну. Адна добрая, а другая страшная.
Чыноўнікі Мінздароўя пахваліліся важным дасягненнем. Цяпер у мінскай бальніцы хуткай дапамогі укаранілі новую методыку лячэння інсультаў і іншых цяжкіх пашкоджанняў мозга. І гэтая методыка звязаная са ствалавымі клеткамі. Дактары патлумачылі, што трансплантацыю ствалавых клетак выкарыстоўваюць у выпадках, калі традыцыйныя спосабы аказваюцца недастаткова эфектыўнымі. Дактары кажуць, што па такой методыцы ўжо вылечылі 10 пацыентаў, і ў многіх з іх стан значна палепшыўся. Але ёсць і страшны нюанс, бо медыкі прызнаюць, што апошнім часам інсульт у Беларусі значна памаладзеў. І калі раней гэта была бяда людзей сталога ці сярэдняга веку, то цяпер становіцца ўсё больш маладых пацыентаў. Лекары адзначаюць, што апошнім часам інсульты здараюцца нават у 20гадовых хлопцаў і дзяўчат. Бяда адбылася пад Жабінкай. Там цалкам згарэла адна з культавых сініх цэркваў Берасцейшчыны. Свята-Міхайлаўская царква ў вёсцы Сцяпанкі была помнікам драўлянага дойлідства, пабудаваным у 1780 годзе ў стылі барока. Царква мела статус гісторыка-культурнай каштоўнасці рэспубліканскага значэння. Акрамя таго, гэта была адна з тых сініх цэркваў Берасцейшчыны, якія прапаноўвалася ўключыць у спіс сусветнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. На жаль, цяпер царквы больш няма. Прычыны пажара ў ёй высвятляюцца. Акрамя таго, варта адзначыць, што гэты храм фігураваў і ў гучнай палітычнай справе. Менавіта ў Сцяпанках служыў айцец Сяргей Разановіч, якога затрымалі разам з жонкай і дарослым сынам па справе Мікалая Аўтуховіча. 2 гады ўсе Разановічы правялі ў СІЗА. Пасля суд не пашкадаваў нікога з іх. Святара і ўсю яго сям'ю прызналі вінаватымі ў замаху на тэракт і ўдзеле ў злачыннай арганізацыі. Сяргей Разановіч атрымаў 16 гадоў калоніі. Яго жонка Людміла 15, а іх сын Павел ажно 19 гадоў. Дзіўная акцыя ад камунальнікаў Гомельшчыны. Яны прымаюць бадзяжных сабак за грошы. У горадзе Ветка вырашылі пазбавіцца бадзяжных жывёлаў і прыдумалі, што цяпер тых, хто падкармлівае хвастатых валацугаў, будуць штрафаваць. Пакаранне складзе ад 1 до 15 базавых велічынь, а сёння гэта ад 42 рублёў да 630. Другі момант самы цікавы, бо камунальнікі паведамілі, што з 18 ліпеня прымаюць безнаглядных сабак ад насельніцтва на платнай аснове, прыкладна як макулатуру. То бок вы прыносіце сабаку камунальнікам, а яны вам за гэта даюць грошы. Аплата залежыць ад памераў і пароды. За шчанюкоў будуць выплачваць 10 рублёў, за сабак да 40 сантыметраў у карку 20-30 рублёў. Калі сабака вышэй за 40 сантыметраў, але ніжэй за 70, то плацяць 40 рублёў за кабеля і 50 за сучку. Сабак ад 70 сантыметраў і вышэй, а таксама ўсе патэнцыйна небяспечныя пароды прымаюць па 60 рублёў. Прычым усім жывёлам абяцаюць знайсці новыя сем'і. Вось цытата камунальнікаў. Калі сабака вам не патрэбны, ці калі вам цяжка яго утрымліваць, прыводзьце ў ГЖУП Веткаўская. Ваш сабака будзе уладкованы да новых гаспадароў з дапамогай валанцёраў. Канец цытаты. Але застаецца незразумелым, што будзе, калі сабаку так і не знойдзецца гаспадар. Тады жывёла будзе бясконца жыць у камунальнікаў альбо яе ўсыпяць. Адказу на гэтае пытанне пакуль няма. У апазіцыйных колах адбыўся чарговы скандал. Днямі стала вядома, што кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак высылаў беларускім актывісткам і праваабаронцам фотаздымкі свайго прычындала. Як піша Еўрарадыё, вядома як мінімум пра 7 падобных выпадкаў, прычым жанчыны ніякага жадання паглядзець на сам прадмет не выказвалі, але Стрыжак дазволу і не пытаўся. У выніку падняўся розгалас, і пасля публікацыі Андрэй Стрыжак прызнаў праблему. Ён сказаў, што мае праблему з сексуальнай залежнасцю, выбачыўся перад ахвярамі сваіх фотаздымкаў, а таксама паабяцаў звярнуцца па дапамогу да спецыялістаў. Але ва ўсёй гэтай сітуацыі ёсць і яшчэ адзін важны момант. Паводзіны Стрыжака непазбежна падстаўляюць і ўвесь фонд Байсол, які дапамагае палітвязням. Па выніку ў фондзе паведамілі, што па сітуацыі ідзе ўнутранае расследаванне, і Стрыжак цяпер адхілены ад кіруючай пасады і выканання прадстаўніцкіх функцый ад імя арганізацыі. Беларускае міністэрства адукацыі змясціла на вокладку падручніка фота з нашай Нівы. Прычым людзі, якія на ім выяўленыя палітэмігранты. Сям'я на вокладцы беларускага падручніка па французскай мове гэта вернікі баптысты Тарас і Юлія Цялькоўскія. Пасля 20-го года яны, як і сотні тысяч беларусаў, былі вымушаныя пакінуць сваю радзіму. Само фота было зроблена фотамастачкай Ірынай Арахоўскай, якая ў свой час працавала ў нашай Ніве і здымала Цялькоўскіх для інтэрв'ю. Само сабою, дазвол на выкарыстанне фота чыноўнікі не пыталіся ані ў нашай Нівы, ані ў аўтаркі фотаздымка.
Новы цынічны падыход, які ўлады намагаюцца максімальна схаваць. Пасля нядаўняй публікацыі пра жаданне пазбавіць руіны касцёла ў язвінах ахоўнага статусу, мясцовыя чыноўнікі заявілі, што ўсё гэта фейк. Аднак новыя звесткі паказваюць, што гэта мэтанакіраваная палітыка, якая праводзіцца як мінімум па ўсёй Брэсцкай вобласці. Цяпер мясцовыя ўлады шукаюць тых, хто дапаможа абгрунтаваць, чаму трэба пазбавіць аховы частку сядзібы князёў Пузынаў у Грымячы Камянецкага раёна. Праектныя арганізацыі і спецыялістаў просяць даць інфармацыю пра цану на падрыхтоўку навуковага заключэння. Чыноўнікі хочуць, каб гэты дакумент сцвярджаў, што немагчыма навукова абгрунтавана аднавіць аб'екты на тэрыторыі грымяцкай сядзібы. І гэта не апошні такі выпадак. Па нашай інфармацыі, даручэнне аптымізаваць дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей па ўсіх раёнах Брэсцкай вобласці ідзе ад кіраўніцтва аблвыканкама. Вось ужо амаль год пасаду так званага губернатара Берасцейшчыны займае Пятро Пархомчык, былы міністр прамысловасці і намеснік прэм'ер-міністра, які большую частку жыцця адпрацаваў на заводзе. У пачатку лютага Пархомчык з працоўным візітам наведаў Камянецкі раён, у тым ліку палац Сапегаў Патоцкіх у Высокім і сядзібы Пузынаў у Грымячы. Неўзабаве на пачатку красавіка на тэрыторыі грымяцкай сядзібы, да якой не было спраў шмат гадоў, мясцовыя чыноўнікі правялі суботнік, а ў канцы ліпеня ўжо пачалі пошук тых, хто абгрунтуе вывядзенне гаспадарчых пабудоў сядзібы з-пад дзяржаўнай аховы. Новая прыдумка беларускіх уладаў. Цяпер беспрацоўных, якія адслужылі ў войску, заклікаюць ісці ў сілавікі. Вядома, што такое мерапрыемства ўжо прайшло ў ваенкамаце Жлобіна. Там больш за 100 чалавек сагналі на так званую прафілактычную гутарку. Прычым сабралі ў асноўным маладых хлопцаў, якія нядаўна адслужылі тэрміновую службу ў арміі і яшчэ не ўладкаваліся на працу. Перад юнакамі выступалі мясцовыя чыноўнікі, сілавікі і нават ратавальнікі. Хлопцам прапанавалі ісці на працу ў міліцыю, МНС ці дэпартамент аховы. Што можна купіць на 100 беларускіх цублёў? Так, не рублёў, а менавіта цублёў. Міжволі гэта высветліў малады жыхар Баранавічаў, які прыйшоў у краму па прадукты і разлічыўся купюрай з банка прыколаў. Прыглядзіцеся уважліва і ўбачыце, што на ёй напісана не 100 рублёў, а 100 цублёў. Калі касірка заўважыла такі прыкол, то не пасмяялася, а звярнулася ў міліцыю. Хлопца знайшлі і ён патлумачыў, што выпадкова ўзяў грошы, з якімі гулялася яго малодшая сястра. Цяпер міліцыя праводзіць праверку, па выніках якой будуць вырашаць, ці заводзіць крымінальную справу. Пафас і дзікуха ў Мінску. Цяпер у беларускай сталіцы з'явілася цэлая алея аўтарскіх лавак, якая знаходзіцца ўздоўж левага берага Сляпянскага канала, практычна праз дарогу ад нацыянальнай бібліятэкі. Некаторыя лаўкі пастаўленыя прадпрыемствамі. Вось, напрыклад, што зрабіў мінскі маргарынавы завод. Але галоўны шэдэўр быў выраблены рэм-аўтадарам Першамайскага раёна. Гэтая лаўка яшчэ і мае сваю пафасную назву «Памяць мінулага, наша сучаснасць і будучыня». Падобна, што істуканы з вытарашчанымі вачыма сімвалізуюць партызанаў. Пілот Джон, яго сябар Фрэнк і каханне даверлівай беларускі. Гісторыя сумная, але, на жаль, ужо звыклая. У інтэрнэце беларуска пазнаёмілася з пілотам брытанцам Джонам. Каб даказаць свае сур'ёзныя пачуцці, кавалер нібыта даслаў каханай ювелірны падарунак пра свайго знаёмага кур'ера. Пазней з дзяўчынай звязаўся нейкі Фрэнк і паведаміў, што пасылку затрымалі на мытні, бо ўнутры знайшлі $70 000, і каб яе атрымаць, трэба заплаціць нейкія пошліны. Само сабою, усё гэта было разводкай махляроў, але беларуска паверыла і аддала 20 000 рублёў. Калі з яе пачалі выцягваць яшчэ 5 000 рублёў, жанчына маці ўсё зразумела і ў выніку пайшла ў міліцыю. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.